Я рада вітаць наших пастаянных спадарожнікаў на шляху наперад у мінулае. Ранак, а значыцца, прыспеў час выпраўляцца ў дарогу. Наперадзе багата цікавых месцаў, нячутых песень, унікальных абрадаў і таямніцаў. Адсюль са сталіцы рушым на паўднёвы захад краіны. Наш маршрут пролягае праз старажытны каменец. Варта зазначыць, што тутэйшая Свята-Сімеонаўская царква была пабудавана ў 1912 годзе да 300годдзя дынастыі Раманавых. Дарэчы, частку грошай, дакладна 50 000 залатых рублёў на будаўніцтва храма і рэстаўрацыю камянецкай вежы выдаткаваў імператар Мікалай II па просьбе настаяцеля царквы, пастыра, вядомага гісторыка Льва Паеўскага. Славутая камянецкая белая вежа, самае старажытнае абарончае збудаванне Беларусі. Сімвал не толькі горада, але і пабудова, што дала назву ўсёй Белавежскай пушчы. Захавалася ў першасным выглядзе. Была яна ўзведзена ў 1276 годзе дойлідам градарубам Алексай па загадзе валынскага князя Уладзіміра Васількавіча. Пры савецкай уладзе пакрытая белай тынкоўкай, таму і назвалася Белая вежа. Паводле адной фантастычнай легенды, волаты веліканы будавалі яе стоячы на каленях, каб было зручней. Пасля пайшлі, пакідаючы за сабой вялізныя сляды, на месцы аднаго з якіх узнікла паселішча, якое назвалі Ступічава. А яшчэ не магу не зазначыць, што ганаровым грамадзянінам горада Каменец з'яўляецца наш кампазітар, аранжыроўшчык Сергей Сухамлін. Ой, Божа, Божа, нашая родилася, нема того дня, щоб я не журилася. С тех пор, как музыкальный мир узнал о том, что такое золотая секвенция, многие авторы пользуются этим принципом построения аккордов для того, чтобы быстро написать модную популярную песню. Очень многие народные песни построены по тому же принципу. Сегодня мы покажем вам, как из народной песни сделать популярную модную песню. Для этого нужно совсем немного знать, что такое золотая секвенция, и иметь в своем арсенале хороший вокал, такой, как у Алены Горбачевой. Привет, Алена! Привет! Как тебе песня, которая нам сегодня с тобой досталась? Интересная. Красивая, мне понравилась на самом деле. Понятно. Ты скажи, пожалуйста, она укладывается в твое понятие модной песни? Вполне. Мне нравится. Вот твоя манера исполнения, она как раз так вот ложится в эту канву нынешних таких моднячков. Распевная немножечко она. Но я думаю, мы это обыграем в свою пользу. Сделаем интересно, надеюсь. Да. Колькі часу таму мы спасцігалі культурную гістарычную спадчыну Брэсцкай вобласці. Сёння прапануем вам своеасаблівую справаздачу пра самыя цікавыя моманты вандроўкі. А ў студыі гуказапісу будзе адбывацца таямнічы працэс. Нанова перараджацца старажытная народная песня. Апошнім зоймуцца кампазітар Сергей Сухамлін і спявачка Алена Горбачова. Алена Горбачова – фіналістка нацыянальнага адбору на конкурс Еўрабачання 2019. Нарадзілася ў Брэсце, скончыла Беларускі лінгвістычны універсітэт. З'яўляецца салісткай калектыву «Віп-джаз» Андрэя Славінскага. Куди б я не їхала, куди б я не йшла, я своєму братику поклоняюся. Праехалі досыць вялікую адлегласць і вось мы ў вёсцы Відамля Камянецкага района. Тут мы будзем вучыцца завіваць вянок маладой. Кланяюсь тобі, брату, що буде ти, хлопцю, в хату, вже більш такого не буде. Ой, Олечка молоденька, іди сідай на дишку. Олечка, щоб ти була багата і хороша, як буде гетий коровай. Берите меня подружки, садите меня на вежу, да чешите мою голову. У горівчику
молоденької, веселічко начинає. Ой, по морі, морі, плавають качата, гарний той виночок, гарний той виночок, що сприли дівчата. Ой, по морі, морі, плавають скачата, гарний той виночок, що сплили дівчата, гарний той виночок, що сплили дівчата. Ой, тепер ён гарний, а завтра зав'яне. Молодая дівчина, на рушничок стане. Молодая дівчина, на рушничок стане. Ой, по морі, морі, плавають скачата, гарний той виночок, що сплили дівчата, гарний той виночок, що сплили дівчата. Спыняем ненадолго рух у часе и просторы и вяртаемся з Берасцейшчыны ў сталічную студыю. Нагадаю, тут даўнішняя народная песня набывае новы сучасны выгляд, дзякуючы кампазітару Сергею Сухомліну і спявачцы Алёне Гарбачовай. Ты мой кавалер, я твоя девка красна, ты всю ночь гулял, я твоего коня пасла. Мы записали первый куплет. Я думаю, ты поняла, что ты мой кавалер, а я твоя девка красная. Это изъявляется нашим припевом. Здесь у нас я сделал небольшой проигрыш. Я предлагаю тебе поимпровизировать на этом проигрыше все, что ты хочешь. У тебя есть какие-то идеи? Сейчас придумаем. Отлично. Тогда давай будем импровизировать и пишем все, что будет приходить тебе в голову через сердце. Цяпер мы на месцы раскопак гарадзішча 11-13 стагоддзяў. З глыбіні 4 метраў знялі жылыя гаспадарчыя пабудовы, драўляныя тратуары, агароджу і іншыя, пазней адноўленыя згодна з гістарычным абліччам. У 1982 годзе тут быў створаны археалагічны музей Берасці. А яшчэ не маглі мы не наведаць калону, узведзеную ў 2009 годзе на сродкі гараджан да тысячагоддзя Брэста. Манумент вышынёй 15 метраў уяўляе сабой мадэль горада, адлюстраваную ў гістарычных вобразах простых жыхароў і князёў, што некалі тут уладарылі. Уладзімір Васількавіч, Вітаўт, Мікалай Радзівіл Чорны. У 2011 да помніка дадалі гарэльеф, на якім увасобленыя 6 істотных падзей гарадской гісторыі. У тым ліку удзел берасцейцаў у Грунвальдскай бітве, выданне берасцейскай бібліі, оборона Брестской крепости. Зеленого
Аддаўшы належнае гораду з тысячагадовай гісторыі, мы завіталі ў Ляплёўку, каб убачыць унікальны абрад сыра, які ладзіцца толькі ў гэтай вёсцы. Усі дворики проїхали, ні до кого не заїхали. Добрий день в вашу хату. Ми чули весілля тут у вас. Ох, а невеста яка хороша, а жених який красавець. Дай сваха красотуля сидить, яка губи намазала, така хороша. А чи сваха нам приготовила сира чи ні? Побачим, як ви те заспіваєте для свахи. Приїхало весілля, приїхало весілля до мені на подвір'я. Ідемо до свахи, сира просити. Казали мені свати, вам сира не давати. Я їх послухала, вам сира не зобрала. Гожа, сванечко, гожа, сванечко, гожа, як оса дорожа, як ясно є сонце, що світить у віконце. Ой, нарешті ми з вами міром розійдемося. Ну що, сват, прийдеться віддавати. О, зараз Але побачимо. чи ви те дасте того сира подняти? Ото я побачу. Отут хороший, а тут ще хоріший. Ой, подожди-но, запорожці. Каміння наклала. Ну, Але ж хватить вас. подивіться. По садочку хожу, броня в руках хожу, через рідню мамцю не женатий хожу. По садочку хожу, коня в руках вожу, через рідню мамцю не женатий хожу, через рідню мамцю, через рідню сестру не можу Марусю додому привезти, не можу Марусю додому привезти. Зійшов місяць ясний з двома зірочками, приходить Маруся з двома дружечками, приходить Маруся, стала у куточку, прийми мене, мамо, за рідню дочку. Тако не бувало, в книжках не писано, що чужоє дитя, та й ріднею стало. Дам тобі, Маруся, коня вороного, отчепись от мене, дай от сина мого, отчепись от мене, дай от сина мого. І зноўку мы ў сталічнай студыі. Абавязкова працягнем падарожжа па слынных мясцінах Палесся і знаёмства з фальклорнай спадчынай. Аднак спярша аддамо належнае творчаму працэсу, што ладзіцца кампазітарам Сергеем Сухамліным і спявачкай Алёнай Гарбачовай. Напала роса. Алена, как ты видишь припевы?
Ну, на мой взгляд, так как их несколько раз мы повторяем, они должны быть немножечко разные. Где-то мелодическую линию поменять, совсем чуть-чуть изменить. Первый более спокойный, а второй, третий уже по нарастающей, наверное. Хорошо, давай будем так и пробовать. Скарыстаўшыся нагодаю, заехалі мы ў вёску будучыні Астраметчава, адну з 6 у Беларусі, асноўнай даўнішняй славутасцю якой з'яўляецца вось гэтая мураваная царква. У 1846 храм, асвечаны ў гонар святога арханёла Міхаіла, пабудаваў Юзеф Пузын. Ён у 1840-м атрымаў маёнтак Астраметчава ў якасці пасагу дачкі памешчыка Юліяна Сузіна. У першыя дні Вялікай Айчыннай вайны царква была пашкоджана, але мясцовы святар дамогся, каб будынак прывялі ў належны стан, і ён працягваў дзейнічаць. За плячыма яшчэ каля сотні кіламетраў і мы ў Бярозаўскім раёне ў вёсцы Пескі, ля найпрыгажэйшай вежавай брамы колішняга палацавага ансамбля Пуслоўскіх. Комплекс быў сфарміраваны напрыканцы 18-го, пачатку 19-го стагоддзяў пры Казіміры Міхаіле Пуслоўскім. На месцы палаца зараз хмызняк і дрэвы, а некалі ў ім месціліся багатая калекцыя карціны зброі, архіў, бібліятэка пераважна французскіх і польскіх аўтараў, збор старажытных рукапісаў. А дзесьці паблізу стаяла двухпавярховая мураваная аранжарэя павільён ружаў. Колісь тут раслі дзіўныя дрэвы, а на востраве хадзілі фазаны і бегалі зайцы, на якіх з берага палявалі госці графа Францішка Пуслоўскага. Гэтая сядзіба была рэзідэнцыяй шляхецкага роду Пуслоўскіх цягам 4 стагоддзяў. У наш час скласці ўяўленне аб сядзібным доме з павільёнам ружаў, што згарэлі падчас пажару 1843 года, можна толькі дзякуючы гравюры Напалеона Орды, а таксама адцалелай уязной браме, праз якую некалі графы Пуслоўскія і іх слынныя госці уязджалі ў фамільную рэзідэнцыю. Кіруючыся ў Мінск, мы збочылі, каб паслухаць самабытныя паляшуцкія песні ў вёсцы Здзітава Бярозаўскага раёна. Вечір близенько, спішу я до тебе, моє ти серденько, спішу я до тебе, моє ти серденько. Сонце низенько, а я вечір близенько, а я Сонце низенько, вечор близенько, спішу я до тебе, моє ти серденько, спішу я до тебе, ще до твоєї хати, як ти мене пустиш, каб не чула мати, як ти мене пустиш, каб не чула мати. За ручку
роса на Ваня, сделай пометочку здесь. Алена, сейчас перепишем одно место. Давай вот коду сделаем более плавную и красивую. Ты очень хорошо ушла. Сделай такой фейдаут. В самом конце последнюю. Угу. И... напала роса на мої карі очі. Отлично. Мне кажется, очень здорово. Ну что ж, мы завершили нашу запись. Я надеюсь, что я справилась с поставленной задачей. Мне кажется, получится очень красивая песня, и вы ее оцените, и вам понравится. Мы очень на это надеемся всей командой. Гэткім чынам мы супольна з вами павандравалі па слынных мясцінах Брэсцкай вобласці, паслухалі прыгожую паляшуцкую гаворку і, натуральна, песні. Адна з іх за гэты час радыкальна змяніла вакальна-музычнае аблічча. Слухайце, як яна загучыць у выкананні Алёны Гарбачовай і вяртайцеся да нас роўна праз тыдзень. Накіруемся на валачобны абрад у Бачэйкава Бешанковіцкага раёна. Ну а ўсе цікаўныя могуць паслухаць і паглядзець абрады і песні ў нескарочаным выглядзе на нашым YouTube-канале вось па гэтым адрасе. Убачымся! Ой, Боже, Боже, на що я родилася? Нема того дня, щоб я не журилася.